Вечар. А мы з Цёмам паспрачаліся. Да я расказваць буду. Не, я хачу сама. А я цікавей гэта зраблю. Не я. Хто з нас лепшы снегавік? Янка, ты ўсё сапсавала. Я хацеў па-святочнаму гэта аб'явіць, а ты мне перашкодзіла. Тое ж самае я магу сказаць і пра сябе. Я з табой столькі часу згубіў, а мне яшчэ снегавічком станавіцца. А я першая гэта зраблю. Дай, гэта мая морква. Для майго носа яна мне больш падыходзіць. Тады давай лічыцца, чыя будзе морква. Ну, давай. Толькі лічыць буду я. Добра. Кацілася торба з высокага горба, а ў той торбе хлеб, пшаніца, з кім жадаеш ты дзяліцца. Так, Цёмачка, не пойдзе. А давай у нашых снегавічкоў будуць аднолькавыя носікі. Па-ба! Здорава! Толькі трэба быць вельмі асцярожнымі, каб ніхто такія смачныя носікі не адкусіў. Тады каля кожнага снегавіка павінна стаяць вялізная талерка з садавіной. І яшчэ нам трэба навучыцца не баяцца марозу. Можна побач з садавіной паставіць яшчэ і талерку з марожаным. Чым больш марожанага, тым больш мы прызвычаемся да маразоў. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. А мы снегавічкі. Ой, вы вельмі сімпатычныя з носікамі морквамі. Дзядуля Дабрадзей, а мы зараз будзем многа-многа марожанага есці. А ёечкі мае маленькія, хіба ж так можна? А чаму не? Сапраўдныя снегавікі не баяцца холаду. І таму мы павінны як след замарозіцца. Ну што вы, мае кветачкі, вы хіба не бачылі, што сапраўдныя снегавічкі ў шаліках ды шапках стаяць? Ой, і праўда. Толькі замест шапачак снегавічкі любяць вёдры насіць. А вось такія шапачкі падыдуць? Ой, у такой шапачцы не вельмі зручна. Затое ў хакей цудоўна гуляць. І прыгожы капялюшак, і шлем адначасова. І ў снежкі цудоўна гуляць. Дзядуля Дабрадзей, а вы хацелі б таксама снегавічком пабыць? А чаму б не? Цікава, які з мяне снегавік атрымаецца. Вельмі сімпатычны. Праўда, дзякую. У што пагуляем спачатку, у снежкі ці ў хакей? Ой, мне здаецца, што нам, снегавічкам, няма калі гуляць. Чаму? А чым мы так занятыя? Снегавічкі ж у двары стаяць, быццам вартавыя. Вы лічыце, яны за парадкам сочаць? Лічу, што так. І толькі тады, калі ўсе дзеткі спаць кладуцца, снегавічкі могуць трошкі пагуляць. У снежкі? Ды не, яны спаборнічаюць, хто хутчэй сцяжынкі падмяце. Янка, як мы з табой не падумалі, што снегавікі заўсёды мятлу трымаюць. Паглядзіце, як снегавік на варце стаіць. О! Не, зусім не так. Вось так правільна. Зараз я уяўлю, што мяне закідваюць снежкамі, а я адбіваюся. Ой, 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 ай-яй-яй, ой, усё, стаміўся снегавік, дзядуля Дабрадзей, трэба адпачыць. Ой. Сядайце, сядайце і адпачывайце. Можа, вам марожанага? Не-не-не, лепей чайку цёпленькага. А снегавічок Дабрадзей не растае ад цёплага чаю? Не, наадварот, не будзе кашляць. А цукерачкі снегавічкі любяць? Лепей пернікі і абаранкі. Добра, а потым яшчэ пагуляем разам. У двары ці ў цёплым пакоі? Давайце лепш у цёплым пакоі. А заўтра яшчэ пагуляем у снегавічкоў. Пагуляем, толькі пры адной умове. Нашы снегавічкі павінны кожны дзень па адной моркве з'ядаць. А гэта навошта? Для таго, каб быць моцнымі і здаровымі. І каб мець добры зрок. Правільна, Яначка. А ці глядзяць снегавічкі мультфільм? О, чаму ж не? Давайце будзем глядзець мультфільм. Давайце, мы ж снегавічкі. Ага. Ну вось, А зараз усім дзетачкам-кветачкам... Снегавічкам, малайцам, час класціся спаць. І прапаную ўсім убачыць самыя снежныя сны. Толькі тваркі не забудзьцеся памыць, ды зубкі пачысціць. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай,